Пагадненне аб супрацоўніцтве падпісана паміж адміністрацыяй СЭЗ Магілёў і дзяржаўным прадпрыемствам Магілёўскае агенцтва развіцця. Структуры маюць намер сумеснымі намаганнямі павялічыць прыцягненне ў рэгіён інвестыцый. За гэтай працай новыя прадпрыемствы і новыя працоўныя месцы. Магілёўская вобласць валодае добрым кадравым патэнцыялам, адзначылі бакі падчас падпісання. Тут створаны спрыяльны бізнес-клімат, рэгіён адкрыты для супрацоўніцтва. Усё гэта гарантуе добрыя перспектывы ўзаемадзеяння СЭЗ Магілёў і Магілёўскага агенцтва развіцця у работе с инвесторами. Это наша работа, их привлечь сюда вместе, отработать, сопроводить, реализовать их инвестиционные планы и обеспечить, как я говорил ранее, создание новых рабочих мест на территории области. Мы уверены, что сегодняшнее подписание соглашения о сотрудничестве с Могилевским агентством развития принесет дополнительные возможности по привлечению инвестиций в СЭЗ Могилев. СЭЗ Могилев – это инструмент привлечение инвесторов в город Могилев. И я уверен, что наша работа будет плодотворной.